Начная ўрачыстая служба называецца пастэркай. Пачынаецца яна яшчэ напярэдадні ўвечары і сведчыць аб наступленні свята ці каляд. Сімвалам жа служыць з'яўленне на небасхіле першай зоркі. Глыбокі духовны сэнс падзеі, якая адбылася ў Вифлееме больш за 2 векі таму, азначае трыумф веры, надзеі и любви. Когда мы радуемся этим фактам, который произошел 2000 лет тому назад, мы в каждый год празднуем Рождество Иисуса Христа и радуемся этим фактом, что Бог пришел к нам, что Бог с нами. Мало этого, Он может быть и хочет быть не только с нами, Он хочет быть в нас. Я желаю всем, чтобы все мы приняли Иисуса Христа в наше сердце, а Он даст нам большую радость, любовь к Нему, любовь к людям. И, наверное, через это мы можем поменять весь мир. Хочу пожелать всем здоровья, счастья, любви и очень большой радости, что Бог пришел, что Бог с нами. У 13 стагоддзі з'явілася традыцыя ставіць у храмах яслі з выявай немаўляці Ісуса Хрыста. З цягам часу іх пачалі ставіць і ў дамах перад Раждством. Пазней прыйшла традыцыя ёлачных упрыгожванняў. Для вернікаў каталіцкага веравызнання і іншых канфесій гэта яшчэ і вялікая сямейная традыцыя, калі родныя і блізкія збіраюцца за адным сталом і жадаюць адзін аднаму здароўя, дабрабыту і спаўнення жаданняў. Між тым, калядныя ўрачыстасці на сённяшнім свяце не заканчваюцца. У ноч на 7 студзеня Рождество будут отзначать и православные верники.